Вітаю, дарагія сябры! Сёння мы з вами працягнем гаворку пра запазычанне ў старабеларускай мове і звернемся да германізму, пра які, уласна, вы прасілі мяне расказаць падрабязней. Што я дадам да таго, што ўжо узгадвала раней. Непасрэдныя запазычанні з нямецкай мовы адносяцца да больш ранняй эпохі, калі існавалі гандлёвыя сувязі паміж паўночнымі гарадамі Вялікага княства Літоўскага і нямецкімі канторамі ў Рызе і Готландзе. Як я ўжо згадвала, некаторыя германізмы патрапілі ў старабеларускую мову праз пасрэдніцтва габрэйскай мовы. Гэта такія словы, як гендаль, рахунак, кахля. Даволі распаўсюджаныя, і яны захаваліся ў сучаснай беларускай мове. Абсалютная большасць германізмаў у старабеларускую мову патрапіла праз пасрэдніцтва старапольскай мовы. Пра гэта сведчыць той факт, што ўсе германізмы, вядомыя старабеларускай мове, вядомыя і старапольскай мове, шмат якія са слоў маюць падобны выгляд у гэтых дзвюх мовах. Да прыкладу, нямецкі дзеяслоў wandern мае адпаведнікі ў старапольскай мове як вендроваць і ў старабеларускай мове вендраваць. Так, ці яшчэ адна тройка ganz, ганек і ганок. Так, у старабеларускай мове. А яшчэ пашырэнне нямецкай лексікі ў старабеларускай мове супала з распаўсюджаннем паланізму ў 16 стагоддзі. Давайте цяпер з вами пералічым некаторыя германізмы па тэматычных групах, каб вы зразумелі, наколькі шмат іх было ў старабеларускай мове і наколькі шмат з іх прыжылося. Упэўнена, што многія са слоў будуць вам вельмі добра вядомыя. Першая група – назвы людзей па пасадзе, занятку, рамяству. Барвер – цырульнік, бурмістр, войт, жебрак, канцлер, малер, мастак. Афіцер, мастер, ратман, член магістрата, рыцар, слесар, фурман. Іншая група – лексемы, звязаныя з гандлёвымі адносінамі. Вага, гандаль, крама, кошт, рынак, ярмарка, мыта, пут, фунт, шэлек. Вайсковыя тэрміны. Башта, вежа, варта, вахта, рота, штурм і гэтак далей. Наступная група – назвы прадметаў гаспадарчага ўжытку. Барта, сякера, вата, рыбалёўная сетка, гак, келіх, ланцуг, ліхтар, труна, талер, шафа, шуфляда, рура. Наступная група – назвы будынкаў устаноў. Так, бровар, буда, дах, кмах, кухня, млын, мур, фальварак. Амаль усе словы, тыя, што ў сучаснай беларускай мове ёсць. Так, наступныя назвы рэчываў матэрыяла. Бляха, едваб, кафель, крейда, мосях, розынкі, цэгла, цукер, палюнтыш. Наступныя назвы вопраткі. Гафта, вышыўка, рантух, хустка, фалда, фартух, футра. Таксама словы, якія ўжываюцца ў сучаснай беларускай мове. Большасць, так? І абстрактная лексіка, яе ўжо менш, не так шмат, як з лацінізмамі і грэцызмамі, але ёсць бунт, варунак, голд, гвалт, кшталт, морд, забойства, смак, танец, фест, шкода і гэтак далей. Вось, я спадзяюся, вам было цікава даведацца больш пра германізмы, а ў наступным выпуску мы з вами паговорым пра паланізмы. Не забывайце падпісвацца, калі ласка. Вось, пабачымся ў наступных відэа.